Кожны творчы арганізм, дзейнасць якога працягваецца не адно дзесяцігоддзе, выбірае свой рэцэпт даўгалецця. Выбар між тым небагаты. Альбо з энтузіязмам неафіта азірацца па баках, намагаючыся пераймаць павевы часу. Альбо з пурытанскай прынцыповасцю бальзамаваць традыцыі ды густы сваіх пачынальнікаў. Альбо з парадаксальнай пераборлівасцю інтэлігента, для якога існуе толькі мода на вечнае, браць пад увагу прагрэсіўна-кансерватыўную культуру англійскага газона. А ўзорная адметнасць жывога, зялёнага дывана дасягаецца не рэгулярнай перасадкай, не заменай травянога покрыва, а карпатлівай, штодзённай на працягу стагоддзяў культывацыі, доглядам, беражлівым і далікатным, камфортным і для новых парасткаў, і для каранёў. Наўрад ці можа быць што-небудзь больш нацыянальным, па-сапраўднаму народным, чым дзяржаўны акадэмічны хор пад кіраўніцтвам Міхася Дрынеўскага. Хор, дзе гучыць беларускае слова, беларуская песня, беларуская музыка, дзе танцуюцца беларускія танцы. І гэта на працягу ўжо 50 гадоў. Сакрэт просты. Кіраўнік хору, напоены вадой з роднай крынічкі, накормлены роднай зямлёй матухнай. Пойду же я по темным лесам. Дурной розум на чужую сторону. Нормально? Да я ж басовать не умею. На чужой же стороне не батька, не Тоніш – глыбінка Палесся. Доўгі час яна была адрэзана ад цывілізаванага свету балотамі ды лясамі. Але ж які там таленавіты, непаўторны люд. Колькі памятае сябе Міхась Дрынеўскі, тонішцы заўсёды спявалі. На працы, падчас адпачынку. Ледзь не ўсёй вёскай, па некалькі чалавек і ў адзіночку. Спявалі прывабна і хораша. Знакаміты паэт-песеннік Адам Русак, наведаўшы ўпершыню Тоніш, назваў вёску Салаўіным берагам і адначасова напісаў такое вось двухрадкоўе. Ой, не едзь, мой милый, утонешь, не заедешь, а утонешь. І вёскі ён абазваў Салаўіным берагам, таму што спявалі, да я ж пры мне, пры дзяцінстве, дзеўкі не спалі, дзеўкі і хлопцы не спалі. Я даже ўздзіўляюсь, як яны маглі працаваць, і зноў прыйти і з вечара да ранку спяваць, танцаваць і зноў працаваць. Нейкія былі вынослівыя, нейкія былі семізжыльныя, можа, людзі. Але было вельмі і вельмі весела. І людзі як-то дапамагалі адзін аднаму. Можа быць, так пасляваенныя годы, это цяжкія, аб'ядноўвае людзей, і робіць іх людзей людзьмі. Мне здаецца, што гэта трошку страчана, ўжо не так, як хацелось бы. Вёска была глухая, без радыё і святла. Яна шмат гадоў была адрэзана ад цывілізаванага свету непраходнымі балотамі ды лясамі. Усяго 5-й месяц ад народзінаў пайшоў Міхаську, калі грымнула вялікая айчынная. У адзін з першых дзён яе Павел Фёдорович, бацька Міхася, па чарзе моцна-моцна расцалаваў кожнага з 4 сыноў малалеткаў і пайшоў на ўсход, бараніць маці айчыну. Тое ж зрабілі і многія іншыя мужчыны-тонішцы. Гітлераўцы ведалі гэта, не маглі дараваць мірнаму насельніцтву вёскі. Людзей катавалі, забівалі, палілі. У 43-м годзе, 6 студзеня, перад Раством Христовым, немцы загнали ў царкву 267 душ і забілі і спалілі. Сярод іх было
115 детей во возрасте до 14 годов. Ева Александровна Дрыневская на шчасце выжила разам са сваімі деткамі. Тады яны ўжо не адзін дзень жылі ў зямлянцы на балотістай Палескай выспе. Болотные выспы Полесья – наши уратовальники. Зимами у коронях вокол жаровень местились, чекали лета збавительного. А каб не засекли нас немцы по вогнищах, перебирались с Головатого острова на Калиновый, оттуль на Средний и так далее. 3 зимы так, не переведи Господь. Абстраляўшы з гарматы Рейхстаг, Павел Фёдорович вярнуўся дадому толькі пад восень 1945-го. Прывёз ён у хату забаву з забаў, трафейны нямецкі губны гармонік. Потым бацьку за ягоныя цяслярскія вырабы нехта аддаў акардэон чвэрт, а бацька з валовай скуры зрабіў бубен. Усе мы, 5 братоў, гралі і спявалі. Бацька любіў нас слухаць. Асабліва, калі іграў Міхаська. Але каб ён стаў прафесійным музыкантам, ні-ні. Хіба ж гэта сур'ёзны занятак? Вось цяслярнічаць, як бацька, зусім іншая справа. Калі ён ішоў з фронту, так ёй такі сундук, здаровы сундук быў. Я даже удивляюсь, як ён яго нёс или даже чем-то перевозить. Там ее сверлы были, там ее трещотки были. Я памятаю, и колхоз этими трещотками користался, и вся вёска этими сверлами, коли хати відбудовували після війни. Батько був скуповатий, бо треба ж 5 хлопців, треба було вчитися, а мати добре. Не розкидистий був? Ні, о, ні, всяк собі груб. А так, як от у нашій сім'ї не було дзяўчат, толькі хлопцы, так мы і дзявоцкую работу рабілі, памагалі маме. Яшчэ падлеткам ён рукі сапсаваў, копны сена цягаў, усё на выцягнутых. Вось і расцягнуў жылы. Яно і цяпер даецца ў знакі. Жыццё не песціла, затое ўсё ўмее, і касіць, і сталярнічаць. Але ж, як казала маці, дай Божа ўсё ўмець, ды не ўсё рабіць. Для вёскі музыка не прафесія, казаў бацька. Маўляў, будзеш старцам па вёсках ездзіць, пабірацца. І белага коня табе купіць, каб лепш падавалі. У мяне грошай няма. А Мішка грає. Мішка бесплатный быў? Конечно, тоді все були безплатні. А хлопчыка так цягнула і вабіла музыка. Дзесьці ў 54-м узнік у Тонежы калгасны хор. Наведвала яго практычна ўся вёска. А кіраваў ім тады 13-гадовы Міхась Дрынеўскі. Аднойчы я чуў, як маці ўначы прасіла бацьку не перашкаджаць мне вучыцца гэтаму. Бо Міша, казала маці, ужо вялікі хлопец. Дык хай вырашае сам свой уласны лёс. Галоўнае, бацька казаў, вучыцца трэба. І ўсе 5 хлопцаў вучыліся з пахвальнымі граматамі. Не таму, што вельмі хацелася вучыцца, а таму, што трэба было прынесці да хаты не ніжэй за 4-5. Дысцыпліна была. Бацька казаў, хочаце пражыць трошкі лягчэй, чым я? Вучыцеся. Благаславенне было атрымана, і ў 15-гадовым узросце Міхась Дрынеўскі паступае ў гомельскае музычнае вучылішча. Ідзе глыбей і больш дасканала засвойваць сакрэты баяна. Ды, на жаль, мара пакуль што не падуладная. Праз 2 тыдні, пасля пачатку заняткаў, ён вяртаецца дадому. Не было дзе ў Гомелі хлопцу жыць, ды і наогул сродкаў нават на хлеб не хапала. Але ўжо тады, у юным узросце, Міхась праявіў і свой характар, і настойлівасць, і цярпенне. Праз 2 гады ён зноў паступае ў музычнае вучылішча, толькі на гэты раз на аддзяленне харавога дырыжыравання. Тады ён ужо быў цвёрда перакананы, што гэта яго прызванне. Адно адзінае на ўсё жыццё. Міша за гармошку повісив через плечо і вже дає, наярває свої всякі карапет,
польку, левониху, Да, ойра ще було такое, да, подиспан. ойра. Ну, Да. На 12 колен. не говори. І вже Міша йде, а ми вже танцюємо по всьому. А не така ж була дорога. Дорога буває, що ступнеш і на коліно впадеш. Да, Піднявся, піднявся і знов. Ох, весело було, щоб узнали. Это вам весело, вы танцевали, а я играл. Ну што і казаць, і яму хацелася патанцаваць з дзяўчатамі. Але куды ж? Трэба іграць. Ён быў адзіным баяністам на вёсцы. Коли ты хорошо музычишь, да, хорошо танчишь, вот, и умеешь заспевать, и умеешь потанцевать, умеешь поиграть, а кому же это не подобается? Конечно, подобается. И многие женщины, может, и гублять голову из-за этого. Навука з нуля, без ведання нот, была складанай. Сярод навучэнцаў ён быў адзін непадрыхтаваны. Спяваў і іграў на слых. Яму было зайздросна, бо ўсе гарадскія закончылі музычныя школы, а ён з глухамані. Хадзіў у школу, калі яшчэ і электрычнасці не было. Спачатку лучынка, пасля кірагаска. Але ў гады вучобы ў кансерваторыі ён ужо быў даволі вядомым студэнтам. Капэла палаца культуры трактарнага завода, якой ён кіраваў, мела усесаюзнае прызнанне. Яе усхваляў Рыгор Шырма, і яна была спадарожніцай дзяржаўнай акадэмічнай харавой капэлы БССР. Як бы там ні было, акадэмічную музыку пераважыла народная. Пераважыла таму, што Рыгора Шырму апярэдзіў Геннадзь Титович. Геннадий Иванович Титович – музыкант, фольклорист, дирижер, организатор. Не часто боженька дае столькі якасцяў аднаму чалавеку. У 1952 годзе зарганізаваў ён дзяржаўны народны хор Беларусі. Калі я скончыў кансерваторыю, ён запрасіў мяне працаваць разам. А колькі сядзелі мы з ім і за чаем, і за чым іншым, заўсёды размовы пра музыку, пра беларускі фальклор, пра невычэрпнасць народнай творчасці. Мяне ён называў сваім творчым сынам. І калектыў Геннадзій Іванович перадаў мне як народную спадчыну. Титович сабраў па ўсёй Беларусі больш за 3000 песень. А вось з хорам займаўся мала. Творы разучвалі штатныя хормайстры, і Дрынеўскі сярод іх. Было гэта не так проста. У калектыве на той час працавала шмат артыстаў без аніякай музычнай адукацыі. Затое з усяго развучанага Титович умеў зрабіць музыку, а не толькі паслядоўнасць праспяваных нот. Ён адчуваў музычную драматургію не на ўзроўні цішэй гучней, а так, як яна дыхала. І Дрынеўскі сам стаў іначай ставіцца да песні. Зразумеў, што куплетная форма зусім не азначае простыя паўторы. У апрацоўках куплеты павінны быць рознымі. Дасягнеш гэтага, і песня будзе дыхаць. Можа быць, калі я б не сустрэўся з Геннадзіем Івановичем, не чуў ад яго адносіны і разважванне пра народную песню, пра яе душу, пра яе жывую душу, пра яе багацце, можа быць, я так бы і не чуваў. Ён працаваў у хоры за 6-7 рублёў заробку. Титович раіў: пераходзь у капэлу Шырмы, хутчэй зробіш кар'еру. Хаця Титович даражыў ім бязмерна і адкрыта. Ён бачыў перад сабой талент. Непадробны, народны. Бачыў такога ж, як і сам, сапраўднага самародка. І таму зусім не выпадкова, што праз 6 гадоў, як ён казаў, выдаў замуж дачку сваю, песню за Дрынеўскага. І вось наш Дрынеўскі кіраўнік Белдзяржхору. І пайшла яго слава далёка ў гору. Куды толькі хор той не запрашалі, у краінах якіх толькі не пабывалі. І хоць стаў наш Дрынеўскі народны артыст, але роднай зямелькі адданы ён ліст. У вольную хвіліну да нас прыязджае, бо родны свой тонеж ён не забывае. Без малога 40 гадоў Міхась Дрынеўскі мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор хору, які па праву называюць жамчужнай беларускай культуры.
творчай візітнай карткай краіны. Трымацца ў лідарах дапамагае перш за ўсё адказнасць за той прадукт, які нясеш людзям, за песню. І мяне вельмі крыўдзіць, калі бяруць нашы кампазітары ці паўкампазітары, ці амаль што беда, што зараз усе і паэты, і кампазітары бяруць народную песню і так пераліцоўваюць, што яе не пазнаеш. Гэта рабіць не трэба. Гэта помнік наш гістарычны, гэта помнік наш духоўны, гэта наша гісторыя. Бліскучыя народныя песні «За туманам» і «Ой, рэчанька» у выкананні дзяржаўнага акадэмічнага народнага хору можна слухаць і 5, і 10 разоў запар. Як і шумеў камыш, які проста выбівае слязу. Бо гэта класіка, наша, нацыянальная. І выконвае яе калектыў класічны. Выконвае так, што дастае яно, тое выкананне, да глыбіні душы, да самых патаемных куточкаў сэрца. А ведаеце, я доўга думаў над гэтым песняй рускай. Калі б яна, можа, была беларускай, я б раней бы зрабіў працоўку. Але яе так незаслужана утапталі ў гразь, што мне хацелася яе падняць, даць ёй тое, чаго она каштуе. Песня пра любоў. Конечно, народная творчасць, яна тут много нарабіла сваіх куплетаў. Шумеў камыш, а мы ў канаве, і далей, не буду казаць. І мне хацелася яе воздаць ёй тое, што она заслуговае. І зрабіў. І праўда, калі я зрабіў апрацоўку, я 10 гадоў не спяваў. Чаму? Тоже баяўся, што, так сказать, зверху падумаюць, што не тым займаецца чалавек. Што это... А потым, калі, правду скажу, калі я вже атрымаў ганаровае званне заслужаны дзеяч мастацтваў, я пусціў в свет гэту апрацоўку. І даже мне один чалавек, працаўнік цэнтральнага камітэта нашай беларускай партыі, сказаў: да, смелый чалавек. Ну, а в чым моя смелость? У рэпертуар хору гэты твор трапіў з аднаго боку невыпадкова, а з другога, прайшоўшы доўгі і складаны творчы шлях. Шумеў камыш выношваўся 10 гадоў. Ці не таму твор і зазяў, прывабна, ярка, непаўторна. Народная песня для Міхася Дрынёўскага – самы сапраўдны брыльянцік, а народная творчасць у цэлым – недатыкальная скарбніца. 4,5 дзесяцігоддзі ён у вялікім, па-сапраўднаму народным мастацтве, так што і цану творчасці, і важкасць кожнага твора ведае спаўна і адназначна. Ці не ёсць сапраўдны грамадзянскі подзвіг – гэта адзінавер'е. Гэта адзіная любоў, дзеля якой ахвяруеш усім астатнім. Ну, в першую чаргу, это сям'ёй. Мне 2 дзяцей, а я камандыровачны чалавек. Жонцы прыходзілася самой іх. Хаця, конечно, я бы тоже хацеў быць побач, але такая моя прафесія. Ну, дзякуй Богу. І дзеці, і жонка разумелі, і зараз разумеюць. Ён звычайны чалавек. Сціплы і таварыскі, абаяльны і даступны. А калі трэба, катэгарычны і прынцыповы.
асабліва ў роздумах-развагах аб сённяшнім становішчы музычнай культуры. Востра хвалюе і балюча непакоіць Міхася Паўлавіча усё тое, што гучыць сёння у тэле- і радыёэфіры. Бяздарныя шлягеры, падробкі, так званая фанера проста выводзіць яго з сябе. Як і сямейнасць, штучнасць некаторых калектываў, што жывуць славай не ўчарашняга, а нават пазаўчарашняга дня. Адным словам, перакананы ён, наш мастацкі агарод даўно трэба было б ачысціць. Мне, ведаеце, вельмі шкада народную песню у тым стане, у якім яна зараз знаходзіцца ў акружэнні, это, як Шырма калісьці казаў, гнуса, это без духовнасці, без ідэйнасці, без разумнасці. І я жду таго часу, калі ўсё ж з'явіцца цэнзура і будзе прапускаць тое, што патрэбна людзям, а не тое, што каму-то патрэбна з якіх-то камерцыйных, можа, так сказаць, спраў. Ні ў адной краіне свету, упэўнены Дрынеўскі, няма такога багацця народнай культуры, як у нас. А мы душым, знішчаем яе арыенціроўкай на заходняе, чужое. А якая багатая і бязмежная ў вартасцях наша царкоўная музыка. Гэты найвышэйшы выканальніцкі пілатаж. Слава Отцу і Сыну і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. У дзяржаўным акадэмічным больш як 100 чалавек. І як усякая творчая асоба, кожны з іх характар. Той характар, які трэба зразумець, уважыць, ацаніць, заахвоціць, да якога трэба прыслухацца, прыгледзецца, з якім варта параіцца, пасакрэтнічаць. І калі гастролі, усе як адзін на гастролі, калі паказваць сваё мастацтва, так у цэласным выглядзе, каб і хор, і інструментальная група, і балет, хаця вялікая колькасць удзельнікаў – гэта дадатковыя грошы. Калі ўжо паказаць Беларусі, як прадстаўнікі мастацтва ад рэспублікі, то хочацца як-то аб'ёмна, як мага больш паказаць. А в абшчыпаным варыянце што можна паказаць? Ну, нічого такого, на мой погляд. Масавая такая народная культура, яна патрабуе масавасці. Сугучча, і в танцах, в карагодах. У 2-3 пары карагод не паводзіш. У яго калектыве шмат людзей таленавітых, здатных. Яны не столькі адукаваныя, колькі здольныя ад прыроды. Іх галасы па-сапраўднаму народныя. У іх усё народнае. Душа, характар, прырода. А народным трэба даражыць. Дрынеўскі акцэнтуе ўвагу на народнай манеры з яе адкрытым гукам і заваёўвае нават Маскву. Заваёўвае вяршыняй сваёй дзейнасці, аднаўленнем абраду беларускага вяселля. І тое, што гэтая вяршыня выпадае на цяперашні час, калі калектывам кіруе народны артыст Беларусі, прафесар, старшыня праўлення Беларускага саюза музычных дзеячаў, член камісіі па прысуджэнню дзяржаўных прэмій, толькі надае ягонаму хору новы віток прызнання. Некалькі гадоў таму Міхась Дрынеўскі на сваёй малой радзіме
у Тонежы Лельчыцкага раёна пачаў будаваць храм. Іншым разам не ды і задумаешся, якой бы беднай, непаўнацэннай была б наша існасць, калі б не было ў жыцці праведнікаў, духоўных выразнікаў усяго таго, што мы называем беларускасцю.